Мульты у нас чорна-белыя, ну то і пра гэткую палітычную працэдуру як выбары давайте скажам без усялякіх адценняў. Дык вось выбары яны альбо ёсць, альбо іх няма. А ніякіх нязначных фальсіфікацыяў, сваіх сумленных 15%, галоўнае выйсці да народу, а не перамога, усё гэта лухта. Выбары альбо ёсць, альбо іх няма. І кропка. Менавіта выбары з'яўляюцца адным з галоўных спосабаў кантраляваць уладу, а з ёю і жыццё дзяржавы наагул. Добра працуе, скажам, Саша на пасадзе прэзідэнта. Окей, хай працуе і надалей. Забыў, што абраны, каб служыць народу, а не сабе ды сваім набліжаным. Вызваляй месца для больш сумленнага абранніка. Адпаведна, хочаш кіраваць дзяржаваю, будзь прыстойны, сумленны ды прафесійны. Іншых на народнай шыі ніхто не чакае. Калі ж у гэткай катэгарычна простай чорна-белай формуле з'яўляюцца розныя шэрыя схемы ды адценні, усялякая ўлада няўхільна ператвараецца ў дыктатуру. Дайте денег больше, еще больше. Не повезло с народцам. Это все народец виноваты. Работать 30 часов в сутки. Развелося тут дармоедов. Несогласных у тюрьму. Усялякая ж дыктатура сумленных выбараў баіцца, ды змяняе іх на бутафорскія. Грамадзяне бюлетэні ў скрынку кідаюць, камісіі засядаюць, назіральнікі назіраюць, а пры ўладзе застаецца ўсё той самы Саша. І вось тут кожны павінен зрабіць уласны выбар. Ці надалей удзельнічаць у выбарах, то бок у тым, чаго няма, ці байкатаваць гэтую бутафорыю, ці адстойваць сваё права на кантраляванне ўлады, а з ёю і жыцця дзяржавы наагул. Тут ужо, як той казаў, выбар заўжды ёсць.